на сустрэчу з узорным аматарскім калектывам «Лялечны гурток Бусляня». Зараз адгадайце маю загадку. Праз горы, даліны, праз тысячу сёл з далёкай краіны вярнуўся пасол. Паважны, чыноўны, ён сеў на страсе, у ботах чырвоных, каб бачылі ўсе. Ён над балотамі клякоча, бо ў любві прызнацца хоча сваёй цудоўнай Беларусі. А называюць птушку, ну вядома ж, бусел. Гэта сімвал нашай любімай краіны. Зараз, ребятки, вы ўбачыце лялечны спектакль па матывах беларускай народнай казкі «Пых». І так, казка пачынаецца. На узлеску у невялікай хатцы жылі-былі дзед, бабка і унучка Алёнка. Жылі дружна, ды не ведалі бяды. Ой, ой-ой-ой, в гародзе горача, ды зусім ціха. Толькі пчолкі гудзяць, ды камарыкі звіняць. Рабяткі, рабяткі, а ці не бачылі ж вы ж майго дзедку? Не бачылі? І я ніяк яго знайсці не магу. Што ты, бабка, крычыш? Дзедка! Ці не бачыш, я тут градкі сажу. Вось капустку, вось бурачкі чырвоныя, вось моркаўка. Хоць і горача, не бяда. Нам, памочнікам, вось вада. Вада, разрастайся, наш гарод. Хай любуецца народ. Дедуля, а можно мне семечку посадить? Што, Алёнка? Садзі, садзі. А якое ж семечко ты, Алёнка, хочаш пасадзіць? А гэта, дедуля, сакрэт. Ну, хай па-твойму будзе, Алёнка. А дзедка, Алёнка, хадзіце ўжо бліны есці. Ды хопіць вам ужо на гародзе займацца. Ідзіце, адпачніце хвіліначку. Ды бліноў паспытайце. Ребятки, отгадайте мою загадку. Кругленькая, желтенькая, расце вялікая-превялікая. А у казцы яе мышка зямлі дапамагае выцягнуць. Што гэта? Ха, сапраўды, гэта рэпка. Ха. Пакуль дзед з бабкай бліны каштавалі, Алёнка рэпку пасадзіла, вадзічкай паліла. Расці, расці, рэпка, вялікая, превялікая, салодкая, присалодкая. Вот будет детка с бабкой. Ха, радоваться. Усё лета Алёнка даглядала агарод, палола, вадзічкай палівала, кожную раніцу на агарод забягала. Вось і дзедка выйшаў на агарод паглядзець, як там што расце. Ой, якое добрае надвор'е! У агародзе горача ды ціха, толькі пчолкі гудзяць, ды камарыкі звіняць. Ой, вось градка з капустай, а вось градка з бурачкамі. А далей што там у нас расце? забыўся. Вось і рэпка расце. Такая духмяная, ды спелая. Зараз я бабцы рэпку прынясу. Будзем кашу варыць. Добра, добра, дзедку. Нясі хутчэй рэпку. Ой, Толькі нахіліўся дзедка, каб рэпку выцягнуць. А з градкі, як зашыпіць на яго хтосьці. Ой, ой, ой-ой-ой, ой, Ці не гэта, дзедка? Ой-ой-ой. На рэпку ты прыйшоў. Ой-ой-ой, ой, хто это гэта такі страшны пыхціць? О, які страшны звер! Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Спалохаўся дзед, ды Ой-ой-ой. пабег уцякаць. Бяжыць Ой-ой-ой. міма морквы, Ой. бяжыць міма Ой-ой-ой. бурачкоў, міма капусты, аж пяткі Ой-ой-ой. звіцяць. Ой-ой-ой-ой-ой. Ледзь-ледзь да хаты Ой, дабраўся. ой, Сеў на лаўку, аддыхацца ніяк не Ой. можа. А што здарылася, дзедка? Ой, А дзе ж твая рэпка? Ой, бабка, там такі страшны звер сядзіць у нашым гародзе, што я ледзь уцёк. А кінь ты, а кінь ты, дзедка. А няма там ніякага звера. Вось сама пайду ўжо, сапраўды рэпку Ой. прынясу. А то нейкага звера спалохаўся. Ой-ой-ой, сапраўды. Дарагія рабяткі, а працяг гэтай казкі запрашаем вас паглядзець у наступным відэароліку. Да сустрэчы!